Дзяржаўная ідэалогія. Александр Лукашенко ў жніўні распарадзіўся не трымаць у школах настаўнікаў, якія яе не падтрымліваюць. Але што сябе ўяўляе гэтая дзяржаўная ідэалогія і як яе шукала кіраўніцтва Беларусі? З якога ўзросту свядомасцю беларусаў пачынаюць маніпуляваць і як гэта адбываецца? Як працуе ідэалагічны апарат? Чаго спрабуюць дасягнуць? У чым былі яго перамогі, а дзе наадварот? Ідэолагі пацярпелі крах і чаму? Я, Арына Маліновская, і пра гэта мы паразмаўляем з інсайдарамі ў выпуску перадачы «Шчыра кажучы». Было сказано, вы эти подписи можете просто подделать. Генерал кажет: Александр Ильич, команда повесить портрет Лукашенко тянет. Я кажу, ён тут не будет висеть. Тихонечко один человек такой говорит: уходи. И просто, блин, это было обалденно, это круто было, потому что все сразу такие: уходи. У Расіі паводле Пуціна ідэалогія пабудаваная на формуле «веліч краіны, годнасць грамадзянаў». Некаторыя адмыслоўцы лічаць, што такі погляд развівае адну з тэзаў, што гучалі падчас Другой сусветнай вайны, а рэваншыцкі элемент у ёй – наступствы прайгранай халоднай вайны. У цэнтры украінскай ідэалогіі стаіць гэтак званая нацыянальная ідэя, якая закранае гістарычныя традыцыі, мову, культуру народу, адказваючы на пытанні, хто мы і адкуль мы. Калі аналізаваць выказванне Александра Лукашэнкі на гэтую тэму ў Беларусі, выглядае, што ён і сам не можа вызначыцца, на якіх прынцыпах пабудаваная дзяржаўная ідэалогія ў краіне. У 2014 годзе Лукашенко ўвогуле заяўляў, што ў нас яе няма. Если честно говорить, я поручал, старался сам чего-то изобрести вот эту государственную идеологию, но вот чтобы мне легло на душу, так и не легло. Тады ж Лукашенко і даволі расплывіста патлумачыў функцыі ідэолагаў Беларусі. Іхная задача павінна была складацца ў тым, каб не дапусціць ганьбавання таго, што ўжо зроблена і што падтрымліваецца большасцю народу. Павел Захарэўскі, які раней быў ідэолагам Беларускага дзяржаўнага медычнага каледжу, распавядае, што на практыцы ў ягоныя абавязкі ўваходзіла правядзенне розных выхаваўча-прафілактычных імпрэзаў, як са студэнтамі, гэтак і з працаўнікамі каледжу. Але перед выборами функции Захарэўскага постановили поширить. Было сказано, что мы должны принять участие в качестве членов инициативной группы в поддержку одного из кандидатов. И для этого мы должны собрать порядка 600 подписей за выдвижение этого кандидата. И в случае, если мы не сможем этого сделать, с учетом той же самой эпидемиологической ситуации, было сказано, вы эти подписи можете просто подделать. Як вы адрэагавалі на гэта? Я отказался. Я сказал, что я этого делать не буду. Але тады да звальнення не дайшло. Замест гэтага ідэолагу Беларускага дзяржаўнага медычнага каледжу паводле ягоных словаў даручылі на працягу ўсяго працоўнага дня хадзіць вакол навучальнай установы, прыглядацца да падазроных аўтамабіляў і людзей, сачыць, не расклейвае хто ўлётак або ці не робіць нейкіх надпісаў на будынку. У жніўні пасля выбараў на ідэолагаў склалі абавязкі збіраць людзей на мітынгі ў падтрыманні Лукашэнкі. Гэта ў выніку і сталася апошняю кропляю у пастанове Паўла звольніцца з каледжу. Я говорил сразу же о том, что я не буду собирать людей, и делал следующим образом. Я просто принимал огонь на себя. То есть я приходил на митинги либо в одиночку, либо брал максимум там 2-3 человек, и мы обозначали свое присутствие. Но наступила пора, когда 24 октября 2020 года планировалось проведение очень большого массового провластного мероприятия, рассчитанного на 350 тысяч человек. Наше учреждение образования должно было привести на это мероприятие 350 человек. Значит, вы обязаны выполнить поставленную задачу. А если вы эту задачу к утру не выполните, будьте добры, покладите на стол ваше заявление об увольнении. А якая колькасць пагадзілася? Примерно 20-25 человек. Вернемся да пошукаў ідэалогіі Беларусі. Нягледзячы на тое, што ў 2014 годзе Лукашенко казаў, што ў краіне яе няма, афіцыйна сістэмная ідэалагічная праца ў Беларусі распачалася яшчэ ў 2003 годзе. У існасці тады Лукашенко заклікаў вярнуць у сучасную Беларусь сістэму савецкай ідэалогіі. Па сканчэнні прыкладна 10 гадоў мы сёння разумеем, што мы страцілі. І я ўжо пра гэта казаў. Самае галоўнае, мы страцілі добра адладжаную жыццём сістэму ідэалагічнай працы. А ў савецкія часы, трэба аддаць належнае, гэта была нядрэнная сістэма, і нам не варта было ад яе адмаўляцца.
З савецкай сістэмы ідэалогіі Лукашенко пераняў, напрыклад, традыцыю вешаць партрэты кіраўнікоў краіны на сцены ў дзяржаўных установах. Партрэтызм існаваў яшчэ ў дарэвалюцыйнай Расіі. Тады было прынята вешаць у памяшканнях выявы цара. Потым прыйшлі новыя героі – Ленін, Сталін, Хрушчоў, Брэжнеў і пад канец Гарбачоў. Пасля развалу СССР у Беларусі на некаторы час традыцыя дзяржаўнага партрэтызму перарвалася. У Беларусі гэтая з'ява зноў аднавілася сярэдзіне першага лукашэнкаўскага тэрміну. Команда повесить портрет. Лукашенко тягне портрет. Я кажу, ён тут не будзе висеть. Нам команда. Я кажу, ён тут висеть не будзе. І не рабіце культ з маладога чалавека. Вам зразумела? Зразумела. Я поехал. Прыходжу ранком на працу. Адчыняю дзверы, вісіць на другой сцене партрэт. Я, як ішоў, зняў яго і адразу на антресоль. Закінуў. У 2018 годзе Лукашенко ўсё яшчэ працягваў пошукі дзяржаўнай ідэалогіі. Тады ён заяўляў, што ездзіць у арганізацыі размаўляць з працаўнікамі гэта ўжо мала, а ідэалагічную працу павінны пачаць займацца ўсе, ад яго самого да дырэктараў прадпрыемстваў. Якія функцыі павінны быць у той працы, тады гэтак і не прагучала. А праз паўгода Лукашенко агучыў, што ў аснове ідэалогіі Беларусі мае быць справядлівасць, на прынцыпах якой з ягоных словаў нібыта праводзіцца палітыка Беларусі. У такіх рэжымаў не бывае ніякай ідэалогіі, дакладней, гэта ідэалогія персаніфікаванай улады. І ўвесь гэты ідэалагічны апарат – гэта ціску над іншадумства. У жніўні па выбарах Александр Лукашенко загадаў не трымаць у школах настаўнікаў, якія не адпавядаюць прынцыпам дзяржаўнай ідэалогіі. Калі аналізаваць звесткі ў медыа пра звольненых з таго часу настаўнікаў, то можна зрабіць выснову, што пад прынцыпы дзяржаўнай ідэалогіі не трапілі тыя, хто, напрыклад, распавядаў вучням пра бел-чырвона-белы сцяг або браў удзел у несанкцыянаваных мітынгах. Такая дзяржаўная ідэалогія закранула і дактароў. Паводле фонду «Медычная салідарнасці» па выбарах з палітычных матываў звольнілі каля паўсотні працаўнікоў аховы здароўя. Наш профессор, идеолог, доктор или хирург, ходил по РНПЦ и требовал, чтобы ставили подписи за гражданина Лукашенко. Врачи кто-то ставил, кто-то не ставил, то есть это дело было каждого. Интернов, ординаторов, они запугивали тем, что уволят с ординатуры. Руслан Бадамжин пасля 15 сотняў адміністратыўнага арышту не паспеў своечасова прыехаць з Жодзіна на працу ў Менск. Спазніўся на 2 гадзіны. Адмысловая камісія палічыла гэта грубым парушэннем і склала загад аб звальненні. Было написано, что я, выйдя из СИЗО, должен был сесть на такую-то электричку в такое-то время, которое отправляется. В такое-то время я на Минске-Пассажирском должен был быть. И оттуда, с Минска-Пассажирского, мне необходимо было вот столько-то, столько-то времени, чтобы приехать на работу. То я должен был к 10 часам. Расколіны ў дзяржаўнай ідэалагічнай машыне праявіліся ў мінулым жніўні на буйных заводах і прадпрыемствах краіны. Горадня Азот, МАЗ, МТЗ ды іншых. Як нам распавёў сустарчыня страйкаму Беларусь-Калію Анатоль Бокун, за 2 дні адкрыты ліст да ўладаў з патрабаваннем спыніць гвалт і правесці новыя сумленныя выбары падпісалі больш за 6 тысяч працаўнікоў толькі на адным Беларусь-Каліі. Некаторыя з іх абвесцілі страйк, заўважыўшы, што ідэолагі на месцах не справляются, профилактичные гутарки с рабочими доручили силовикам. Людей вызывали на разговоры по одному, где бригадами, то есть и уже говорили о наказаниях, значит, и увольнениях. Есть случаи, когда правоохранители, так называемые, оказывали давление на семьи тех, кто участвует в забастовке, стачке. И таким образом, то есть, заставили людей пойти на рабочие места. На Менскім заводзе колавых цягачоў, як распавядае адна з былых працаўніц прадпрыемства, яшчэ да прэзідэнцкіх выбараў чырвона-зелёныя сцягі ў шмат якіх кабінетах змяніліся на бело-чырвона-белыя. У нас прозрачные стены, то есть даже можно было не заходить, у нас спокойно. У кого-то кружка была БЧБ, у кого-то флаги. А калі на завод пасля выбараў прыехаў Лукашенко, працаўнікі пракрычалі яму: «Сыходзь!» Тихонечко один человек такой говорит: «Уходи!» И просто,
блин, это было обалденно, это круто было, потому что все сразу такие, уходи. Я как и вы, Он офигел. Он не думал, что мы вообще можем что-то сказать. Непосредственно мой руководитель, он со мной стоял, кричал. А высшее руководство было недовольно, конечно, но они не высказывали ничего такое. У 2020 годзе Лукашенко падчас сустрэчы з педагагічным актывам сказаў, што ў сучаснай Беларусі ў параўнанні з савецкім перыядам адбыўся адкат назад у працы з моладдзю, а таксама адзначыў, што беларускімі дзецьмі ўжо займаюцца іншыя выхавальнікі, а менавіта замежныя ідэолагі. Але ж у Беларусі ёсць падобныя да тых, што былі ў Савецкім Саюзе моладзевыя арганізацыі. З 14 гадоў моладзь прымаюць у Беларускі рэспубліканскі саюз, дзе фармальна налічваецца звыш 400 тысяч удзельнікаў. Галоўныя кірункі арганізацыі – валанцёрства, рух моладзевых атрадаў правапарадку, падтрыманне таленавітае моладзі. Толькі летась з дзяржаўнага бюджэта на БРСМ выдаткавалі амаль 9 мільёнаў рублёў. Гэта 94% ўсіх сродкаў, што вылучаюць на моладзевую палітыку ў краіне. Нават тыя значкі, якія яны носяць падобныя да камсамольскіх значкоў, толькі нема Леніна. Трэба было б ужо змясціць Лукашенка на ім. Гэта таксама быў элементам, з'яўляецца элементам маніпуляцыі, кантроля за моладдзю, перш за ўсё, бо ёсць даволі вядомы выраз, хто кантралюе моладзь, той кантралюе будучыню. Залік або экзамен па прадмеце ідэалогіі беларускай дзяржавы здаецца практычна ва ўсіх ВНУ краіны. Як распавядае былы інспектор ДАІ Кірыл Бубноў, ідэалагічная падрыхтоўка з'яўляецца абавязковай часткай нясення службы і для супрацоўнікаў МУЗ. Вот представьте себе ситуацию. Всех загоняют в актовый зал большой, включают проектор и начинают показывать различного рода пропагандистские фильмы. Например, вот я вам скажу, до какого уровня доходил абсурд выступления игуменей. В курсе, да, кто это за женщина, что она вообще, извините меня, несет, о чем она говорит. То есть есть список сотрудников, посмотрел либо не посмотрел, то есть ты обязательно должен это увидеть. 7 гадоў таму у інтэрв'ю Ксеніі Сабчак Лукашенко прызнаваўся, што ў Беларусі няма нацыянальнай ідэі. Але як адзначалі нашыя суразмоўцы, спробы вярнуцца да гістарычных каранёў і сімвалаў былі. Напрыклад, напярэдадні соткавага святкавання Дня волі. Калі, паглядзеўшы на прыклад Украіны, дзе тэрыторыі дзяржавы акупавала Расія, улады і згадалі пра нацыянальную ідэю, а міністр замежных справаў Уладзімір Макей у тыя часы нават з'яўляўся на публіцы ў беларускай вышыванцы. Погляд быў такі, што вось там класічная пазіцыя, да, традыцыйная, яна неяк гэтае свята зрабіла ўласным, і вось яны на гэтым робяць свой такі палітычны капітал. Вось, і ад гэтага меркавання адышлі толькі вось у 2018 годзе, калі вырашылі, што чаму аддаваць гэта свята камусьці там з апазіцыянераў нейкіх канкрэтных, калі гэта можна зрабіць агульным святам. І вось гэтая тэма, яна пачала прабівацца вельмі. Калі вось гэта агульнае свята, гэта БНР, гэта наша гісторыя. Не было б БНР, не было б і БССР, не было б і Рэспублікі Беларусь, не было б у нас увогуле дзяржаўнасці, што ўсе гэтыя карані трэба ўлічваць. Але ідэя адчуліць нацыянальны рух праз вяртанне да нацыянальных каранёў правалілася. Сёння дзяржаўная ідэалогія ў гістарычных сімвалах бачыць ужо не спробу адраджэння нацыяналізму ў рэспубліцы, а нібыта пагрозу ейнай незалежнасці. Прыкметнымі рысамі сучаснай ідэалогіі сталіся лозунгі накшталт «любімую не аддаюць» і пошукі ворагаў на захадзе. Але былы намеснік кіраўніка Менскага аблвыканкаму Александр Ярашук лічыць, што ўсе закіды Лукашэнкі супраць гэтак званых іншадумцаў у выніку абярнуцца супраць яго самого. Дзякуй, спадар Лукашенко, ты ўсё робіш правильно, каб беларусы насамрэч атрымалі такую прывіўку ад тоталітарызму, каб ніколі больш у гэты бок не глядзелі і каб шанавалі сваё існае, свае каштоўнасці, свой нацыянальны сцяг, свае нацыянальныя сімвалы, ўсё тое, што дае нам права казаць «Я беларус, я гэтым ганаруся».
Ці даводзілася прымушаць супрацоўнікаў хадзіць на дзяржаўныя мітынгі, чаго не дазваляе ідэалогія на прадпрыемствах? І ці лёгка знайсці працу, калі цябе звольнілі праз адрозную ад праўладнай грамадзянскую пазіцыю? Пра гэта мы паразмаўлялі з былым генеральным дырэктарам прафсаюзнага гатэлю «Арбіта» Андрэем Камінскім, які хадзіў на маршы супраць Лукашэнкі і не хаваў сваіх палітычных поглядаў. Вас звольнили, або вы сами сошли? После освобождения, это я уже отбывал свой срок в Жодино. Понятно, что каким-то образом моему работодателю попала информация о том, что я задержан, о том, что у меня есть приговор суда, арест. У меня состоялся разговор с моим непосредственным руководителем. Решили так, что ты лучше сам напиши заявление по соглашению сторон, и мы так расстанемся. Так будет лучше. Я не стал сопротивляться, потому что на любого руководителя в принципе можно найти, за что уволить. Но я согласился написать, заявление написал. Распавядзіце шчыра кажучы, ці даводзілася ли вам звальняць людзей са сваіх пасад з ідэалагічных матываў? Моя позиция была такова, что я не буду увольнять никого с работы по политическим мотивам. Были люди, которые там что-то в соцсетях отмечали, какие-то репосты делали, там свои комментарии. Не знаю, кто отслеживал вот эту информацию, но она каким-то образом попадала к моим руководителям, мне это показывали. Я просто разговаривал с людьми и просил, ну, может быть, не так явно как-то высказывать свою позицию, там, ну, где-то попроще, может быть, там, не репостить, по крайней мере, там, и так далее. А ці казалі вам або вашим супрацоўнікам ходить на некие акции праволадные, концерты? Было такое? Иногда мы, конечно, принимали участие в каких-то там концертах, которые, ну, как принимали участие, в качестве зрителей, там, наверное, в тех концертах, которые проводились под эгидой Федерации профсоюзов или там участвовали в мероприятиях. И понятное дело, что мы выезжали на субботники, там, убирать территорию, там еще что-то. Ну, соответственно, были какие-то после этого, ну, митинги, не митинги, но какие-то вот произносились речи. А калі б супрацоўнікі адмовіліся ездзіць на гэтыя мітынгі, што тады б было ім? Ну, сложно сказать. По сути, «Орбита» сама по себе, штатная численность была там 124 человека, поэтому от нас не требовалось большого количества людей, ну, 5, максимум 10 человек. Я не скажу, что люди там прям с охотой шли на эти вот мероприятия, но в целом как бы каким-то образом уговаривать через дополнительное финансирование там в качестве премии там или еще что-то, ну, мне не приходилось там. Я понимаю, так участие в праздновании 1 мая там, да, ну, обычно надо создать и массовость там на мероприятии там, и так далее. Там больше занимался профсоюзный комитет, у него есть свои деньги, отдельные от счета предприятия. Понятно, что каким-то образом там людей стимулировали в этом плане. А як шмат у гостиницы «Орбита» и «Минск-Туристе» прихильников Лукашенки? Я не могу назвать ни одного человека, который бы вот явно выражал свою позицию, поддерживая там Лукашенко. Але ўсё ж таки на праўладныя акции яны ходили. Да, но это... А навошта яны туды ходили? Я думаю, что это было, может быть, даже уважение ко мне. То есть задача всегда доводится руководителю. Что нельга было робить там? Не приходить с БЧБ символикой? Кстати, у меня не было в кабинете ни портрета, ни Лукашенко, ни председателя Федерации, там, ни флага. У меня в кабинете стоял флаг Федерации профсоюзов. Ну, думаю, что если бы я повесил там погоню, скажем, там, или бело-червоно-белый стяг, ну, питань не возникнет. Распавядзіце, чым вы зараз займаецеся? Есть какая-то база там кем-то созданная, где в этой базе перечислены люди, не согласные с существующим режимом. И не думаю, что мне получится устроиться на какую-то более-менее значимую работу. Были такие попытки, и
Мою кандидатуру очень серьезно рассматривали несколько организаций крупных, но потом, когда доходило дело до вот идеологии, там где-то есть заместители по идеологии, а где-то это выполняют там начальники службы безопасности, ну и все говорят, ну ты понимаешь, там вот, ну не можем, вот сейчас вот не можем, там, ну может быть когда-то вот нам надо, но мы не можем. Я говорю, я понимаю, но в целом как бы я и предполагал, что если со мной случится увольнение по политическим вот таким вот мотивам, то это будет сложно, да. С работой в ситуации, которая сейчас в стране, будет сложно. Дякую за щирую гутарку. Дякую. Чарговыя доследы з допытамі інсайдераў вы можете паглядзець таксама на Смарт ТВ і ў групах Белсату ў Ютубе ды сацыяльных сетках.